Здається, нема у нашій країні такого города, у яким не було б гэтай вуліцы. Вуліца Леніна – звичайна одна з галовных центральных дорог населеного пункта. У Гродно гэтая вуліца таксама знаходзіцца ў центры, аднак па значнасці уступае месца Савецкай і Ажэшка. Не глядзячы на тое, што вуліца Леніна непасрэдна знаходзіцца ў гістарычным цэнтры горада Гродна, яна не такая старая, як здаецца. Фактычна яна знаходзіцца на граніцы сярэднявечнага горада Гродна. Злева горад Гродна існаваў яшчэ з пачатку 17-го стагоддзя, а фактычна справа ад вуліцы ён стаў фарміравацца толькі на пачатку 20-го стагоддзя. Мала хто ведае, але ў вуліцы з тыповай савецкай назвай Леніна першапачаткова была назва другая, мілагучная, мудрая, Сафіеўская. Дарэчы, фарміравацца вуліца Сафіеўская пачала ў 19-м стагоддзі. Пасля пажару 1885 года актыўна забудоўвалася. Да таго ж нядаўна пабудаваная чыгунка зрабіла гэтую тэрыторыю прывабнай і далучыла яе да горада. Гісторыкі называюць вуліцай Важдзей, бо часы польскія, яна называлася Пілсудскага, а за часы савецкія яна называлася Сталінская вуліца. І тут, дзе я стаю, калісьці стаяў адзін з 8 помнікаў Іосіфу Вісарыёнавічу Сталіну. Была прапанова вярнуць ёй гістарычную назву Сафіеўская вуліца, то есть вуліца ў гонар мудрасці Божай. Тым не менш, у гарвыканкамі яна, у гарсавеце гэтая прапанова не атрымала большасць. А яшчэ вуліцу Леніна можна назваць вуліцай дактароў. Дамы на цотным баку пад нумарамі 10, 18, 22 былі пабудаваны ўрачамі. Не толькі для таго, каб там жыць, але і каб працаваць. Так, у гэтых будынках прыбытак спецыялістам прыносілі іх уласныя лячэбніцы. Цагляная эклектыка з каларыстычным кантрастам. У такім стылі пабудаваны адзін з найпрыгажэйшых будынкаў па вуліцы Леніна. У народзе яшчэ адна батарэўка. Да першай сусветнай вайны гэта было Пушкінскае вучылішча. У міжваенны перыяд сярэдняя школа, якой і было прысвоена імя караля польскага і вялікага князя літоўскага Стэфана Батория. За маёй спіной сапраўдная батарэўка. Вось менавіта гэты будынак так прозываўся жартоўна у міжваенны перыяд. Шыльда, якая сведчыла, што гэтай школе нададзена імя Стэфана Батория, захавалася, але прачытаць надпіс мы зараз не зможам, бо яе так скрупулёзна збілі у савецкі час. Нягледзячы на тое, што архітэктура вуліцы Леніна ў сваёй большасці прадстаўлена знакамітай гродзенскай цаглянай эклектыкай, аднак на гэтай вуліцы сустракаюцца і прыклады канструктывізму і нават суровага мадэрну. Дарэчы, апошні стыль мае сваю папулярнасць у паўночных гарадах па-за межамі нашай краіны. Прыемна, што такія унікальныя прыклады сустракаюцца і ў нашым родным горадзе – Гародні.